Беларусь – краіна валуноў. Як толькі не называюць у свеце нашу родную Беларусь, яна краіна лясоў і рэк. Яна краіна старажытных замкаў і палацаў. Аднак Беларусь – гэта яшчэ і краіна валуноў. Колькі іх, розных па форме і па памеры, параскідана па нашай зямлі. Адны з іх маленькія каменьчыкі, а другія вялізныя валуны, сотні тон. Як, напрыклад, вялікі камень каля вёскі Горкі. Даўжыня яго 11 метраў, шырыня больш 5 метраў. Нашы валуны іншаземцы. Апошні ледавік адарваў іх ад скандынаўскіх гор. Скандынаўскія вандроўнікі спрадвеку звыклыя нашаму беларускаму воку. Людзі заўважылі, што камяні як жывыя. Яны ходзяць, гавораць, дыхаюць, яны растуць і нават спяваюць. Таму ў даўнія часы нашы продкі пакланяліся камяням. Называлі валуны імёнамі сваіх багоў. Пасля прыходу хрысціянства на камянях выбівалі крыжы. У вернікаў асаблівай павагай карыстаюцца камяні-следавікі. У Мінску ёсць музей камянёў. Тут сабралі 2134 валуны на плошчы 6,5 гектараў. Музей нагадвае карту Беларусі, а камяні знаходзяцца ў тым месцы карты, дзе іх знайшлі. Каля 200 валуноў у Беларусі пад аховай дзяржавы. Некаторым з іх больш як 2 мільярды гадоў. Побач з такімі волатамі мы нібыта становімся часткай гісторыі. Дзякуй!